Яшчэ раз добрый дзень усім. Наступная наша прэзентацыя будзе пра сонца. Вы там бачылі, стаіць некалькі тэлескопаў, паказвае зараз актыўнасць сонца. І мы заўважылі, што многія падыходзяць, але што такое сонечная актыўнасць, што такое сонечная пляма, бывае і не ведаюць. Таму мы сёння раскажам на самым такім простым базавым узроўні, што такое сонечная актыўнасць. Нас часта пужаюць, што асцярожна, улетку сонца будзе вельмі актыўнае, беражыцеся, намазвайцеся крэмамі. Ёсць блытаніна. Сонечная актыўнасць, пра якую гавораць астраномы, гэта не тое, пра што пішуць журналісты. Калі на сонца якісьці з'яўляецца сонечныя плямы, мазацца крэмам адразу не трэба. Таму улетку проста сонца больш свеціць, вышэй падымаецца, поток ультрафіолета большы, але мы сёння пагаворым трошачкі пра іншае. Вось на гэтым відэа вы бачыце, што на сонца, аказваецца, часам штосьці адбываецца нестандартнае, нестацыянарнае. Вот тут нешта ўзрываецца, нешта вылетае. Сукупнасць усіх такіх нестацыянарных працэсаў на сонцы, якія вось з'яўляюцца эпізадычна, а потым знікаюць, раствараюцца, мы называем сонечная актыўнасць. І вось якія ёсць у яе праявы, якія аб'екты адносяцца да сонечнай актыўнасці, зараз з вами якраз пагаворым. Яшчэ раз паўтаруся, што ўсё гэта ўжывую мы зможам убачыць з вами потым там на пляцоўцы, дзе ў нас знаходзяцца тэлескопы. Калі паглядзець на сонца падчас яго захаду, толькі ніколі не глядзіце вот так на сонца вачыма, таму што яно можа застацца з вами назаўсёды. Калі паглядзець на сонца без тэлескопа, можна атрымаць апёк сетчаткі і заўсёды будзеце бачыць сонейка ў гэтым месцы. Аднак, калі сонца ў густых аблоках, калі сядае нізка за гарызонт і ўжо не яркае, часам людзі заўважаюць, што яно не зусім жоўценькае ці чырвонае. Часам на ім ёсць нейкія дзіўныя плямкі. Вось, напрыклад, як на гэтай фатаграфіі. Сонечныя плямы былі вядомыя яшчэ з незапамятных часоў. Яшчэ кітайцы апісвалі ў сваіх летапісах. Ёсць у летапісах еўрапейскіх таксама узгадка пра плямы. Напрыклад, знакамітая там хроніка Джона Вустарскага, 12 стагоддзя, апісвае, што на сонцы нейкія круглыя штуковіны з'явіліся. На жаль, сёння, ведаю, выступаў Владимир Сурдзін, вядомы папулярызатар астраноміі. Ён даказваў, што нават плямы можна вывучаць зусім без тэлескопа праз камеру абскуру. Я калісьці па яго артыкуле ставіў эксперымент, я іх рэальна бачу, без тэлескопа нават. І, на жаль, сістэматычна гэтыя плямы ніхто не назіраў. Думалі, запэцкалася сонца, можа быць нейкі знак з неба, трэба больш усердна маліцца, таму што сонца паблякла трошачкі. Аднак цяпер мы... Так, секундачку. Больш важнае даследаванне ўпершыню ў гэтым напрамку зрабіў Галілео Галілей. Таму што мы ведаем, ён вынайшаў тэлескоп. Не самы першы ён быў, хто яго зрабіў, а хто на навуковым базісе стаў першым назіраць, канешне, гэта ён. Ён заўважыў, што на сонцы ёсць куча розных цёмных утварэнняў. Больш таго, яны мяняюць сваю форму, мяняюць сваё становішча. Галілео Галілей паказаў, што сонца круціцца вакол сваёй восі. Многія яму нават не верылі, думалі, што гэта нейкі аптычны падман, там недзе лінзы заляпаныя, аднак гэта сапраўдныя аб'екты на нашым дзённым свяціле. Мы ведаем, што ён зрабіў вялікую колькасць адкрыццяў, не толькі сонца, а горы на месяцы, падарожнікі Юпітера і шмат чаго іншага. З таго часу, як з'явіліся тэлескопы, плямы пачалі мы пастаянна вывучаць. Дык вось, тут на гэта відэа нічога не бачна, давайте лепш наступнае праскочым. Пытанне, адкуль увогуле ў сонцы ўсё гэта адбываецца? Як сонца устроена і адкуль ідзе гэтая энергія? Калі яго так раздзяліць, то можна ўзяць тры асноўных слаі. Вось там першы, другі, трэці, зараз пра іх скажам. У цэнтры сонца заўсёды знаходзіцца ядро. У нас у цэнтры любой планеты мы таксама кажам ядро. Што ў гэтым ядры адбываецца? Адбываецца тое, што мы прывыклі называць тэрмаядзерныя рэакцыі, дзе зліваюцца больш лёгкія ядры ў больш цяжкія. Вось, допустим, у нас там два протончыкі сутыкаюцца, утвараецца дэйтэрый, цяжкі вадарод. Два дэйтэрыя сутыкаюцца яшчэ з протонам, выходзіць ужо гелій-3, два ядры гелія-3 сутыкаюцца гелій-4, і вось з вадароду атрымаўся гелій. Мара алхімікаў, каб з аднаго рэчыва атрымаць другое, золата, напрыклад. Да золата, на жаль, мы ведаем, што ў зорках золата ўтвараецца толькі тады, калі ўзрываюцца звышновыя. Так у ядры зоркі ніколі золата нават не ўтворыцца. А гелій, калі ласка, на здароўе. Адзінае, што, чаму гэтая рэакцыя дае каласальную колькасць энергіі, і мы на зямлі таксама даўно хочам яе зрабіць. Калі мы такое зможам рэалізаваць на зямлі, то Астравецкую АЭС можна зачыняць, у нас будзе бясплатная энергія, літаральна ваду залівай. Але пакуль што атрымалася такі вадародная бомба, там гэта рэакцыя рэалізаваная, а вось кіраваны тэрмаядзерны сінтэз мае шмат праблем. Галоўная высокая тэмпература, таму што протон з протонам, гэта плюсік з плюсікам, яны ніяк не хочуць сустракацца, яны хочуць аштурхоўвацца. І каб яны зблізіліся на такую адлегласць, калі уступяць ужо іншыя сілы і пойдзе рэакцыя, трэба гіганцкая тэмпература, хаця бы десяткі мільёнаў Кельвін, на сонцы 15 мільёнаў.
гэту плазму таму цяжкавата недзе ўтрымаць. Калі гэта энергія нараджаецца ў працэсе зліцця ядзер лёгкіх у больш цяжкія, гэтая энергія потым доўга-доўга вандруе ў нетрах сонца. Гэтыя фотончыкі, яны спачатку ідуць у гамма-дыяпазоне. Калі было б толькі ядро сонца і больш нічога, мы з вами памерлі бы ад гамма-фона проста. Доўга вандруюць у такім слоі, які мы называем зона прамяністага пераносу энергіі. Яны сутыкаюцца з іншымі часцінкамі, перадаючы ім частку сваёй энергіі, а тыя часцінкі ізноў выпраменьваюць фотоны за руху з паскарэннем. Па факце, вось гэтая энергія вандруе ў гэтым слоі паўмільёна гадоў. Тое, што мы зараз бачым, нарадзілася ўнутры сонца яшчэ паўмільёна гадоў таму гэтая энергія. А потым ідзе ўжо такі цікавы слой, які завуць зона канвекцыі. Хто ведае там са школы, што такое канвекцыя? Так, перемешивание, конечно. Банально там на плиту кастрюлю поставили, кастрюлю кипить. Горячая вода поднимается вверх, бурбалки выпуская, остывая, опускается вниз, и постоянно вот это перемешивание. Когда на солнце поглядеть у телескоп с великим повеличением, сегодня неспокойная атмосфера, тому часом это бачно, вот у той великий телескоп, а часом и не совсем. Вся поверхня такая зерненая, быццам зернятками покрыта. Гэта мы бачым гранулы. Гэтыя гранулы ніколі не стаяць на месцы. Калі запусціць анімацыю, можна бачыць, што вось бачыце, кіпіць паверхня сонца, пастаянна бурліць. Гарачыя потокі плазмы уздымаюцца ўверх, а выпраменьваюць святло, астываюць, апускаюцца зноў уніз. Вось такая бурбалка адна жыве, недзе гадзінку-паўтары. Памеры гэтай бурбалкі, 10 па дыяметрах 3 Беларусі прыблізна. Вот такі фонтан агню, як 3 Беларусі, вылетае, астывае і паціху апускаецца ўніз. І сярод гэтых бурбалак часам з'яўляюцца вот такія цёмныя участкі, сонечныя плямы, якія сёння таксама на сонцы можна ўбачыць, бо сёння высокая актыўнасць. Так, наступненькая. Давайте яшчэ одну. Сонечныя плямы звычайна нараджаюцца не па адной, што цэлымі комплексамі, якія мы называем актыўныя в обласці групы сонечных плям, актыўныя рэгіёны, шмат розных назваў. Вось вы бачыце таймлапс, дзе на працягу 2 тыдняў, напрыклад, цэлы комплекс сонечных плям развіваўся на сонцы. Такі таймлапсік любы з вас лёгка можа зрабіць, усе гэтыя здымкі ляжаць бясплатна ў інтэрнэце. Касмічны тэлескоп СДО здымае іх там кожныя некалькі хвілін ці пару дзесяткаў хвілін. І можна бачыць, што вось навокал такі шум пастаянны зернёны, гэта гранулы, а вось гэтыя плямы разрасліся ў такі гіганцкі комплекс. Потым праз некаторы час яны пачынаюць змяншацца. У выніку застаецца адна маленькая плямачка, пора, і тая знікае. Працягласць жыцця адной плямы, часцей там бывае некалькі гадзін, дзень-два. Працягласць жыцця комплексу цэлага, як правіла, ад некалькіх сутак да 3 месяцаў. Вот рэкардсмен гэтага лета учудзіў невядома што, 3 разы паспеў абярнуцца вакол сонца. Так, пераключу наступны. А што з'яўляецца прычынай гэтых плям? Мы ведаем, што гэта больш халодныя участкі на сонцы. Так, я пакуль паузу напэўна пастаўлю, дарэмныя. Вось, гэта больш халодныя участкі сонца. Калі сонца мае на тэмпературу паверхні 1006 градусаў, то плямы там 4500. Холодна, конечно, да. Але за кошт гэтага яны больш цёмнымі і на кантрасце падаюцца чорнымі. Яны вельмі гарачыя. Але разгадка прыйшла, калі скарысталіся спектральным аналізам. Вот на гэтым відэа бачна, што калі мы будзем здымаць спектр сонца, спектр гэта калі мы раскладаем выпраменьванне ў такую вясёлачку і вывучаем там яе склад, вывучаем спектральныя лініі. Калі шчыліна спектраскопа праходзіць, трапляе на групу сонечных плям, вось знізу мы бачым спектр, то раптоўна спектральныя лініі, цёмныя лініі паглынання, раптоўна пачынаюць мяняць сваю форму. Як вы бачыце, яны распухаюць, а потым увогуле дзеляцца, напрыклад, на 3 штукі. Гэта яшчэ даўно фізікі ведаюць пад назвай эфект Зеймана. Гэта сведчыць аб тым, што плазма знаходзіцца ў моцным магнітным полі. Так што разгадка знайшлася. Прычына сонечных плям гэта магнітнае поле. І ўсё, што мы называем сонечнай актыўнасцю, практычна ўсё звязана з асаблівасцямі магнітных палёў на сонцы. У сонца магнітнае поле вельмі мяняе сваю канфігурацыю. Вы, напэўна, бачылі карцінкі са школьнай падручніка, як у зямлі з полюса выходзяць лініі сілавыя, заходзяць у другі полюс, амаль як двухполюсны магніт. У сонца ўсё складаней. У некаторыя перыяды, калі якраз сонечная актыўнасць на мінімуме, сілавыя лініі прыблізна так і ідуць, чымсьці нагадвае такое, груба двухполюснае магнітнае поле. Але потым наше сонца круціцца на экватары хутчэй, чым на полюсах. Сапраўды, на экватары абарочваецца за 25 сутак з хвосцікам, а на полюсах амаль за месяц. І па гэтай прычыне гэтыя лініі пачынаюць выцягвацца, і праз некаторы час у нас ужо магнітнае поле пад паверхняй сонца ідзе ўздоўж паралеляў, а зусім не па мерыдыянах.
Потым праз некаторы час оно вернецца ізноў да папярэдняй структуры, і гэта будзе паўтарацца цыклічна. Дык вось у некаторых месцах сілавыя лініі могуць выходзіць проста з паверхні сонца вот такой пятлёй быццам бы. Ну вось так, як паказана, напрыклад, на гэтай карцінцы, вось магнітнае поле. І паколькі гэта ўсе паверхні кіпіць, у нас грануляцыя, вось гэта канвекцыя ідзе. Плазма, гэта ж заражаныя часцінкі, магнітнае поле на заражаныя часцінкі, што рухаюцца, уплывае, то тут магнітнае поле перашкаджае цыркуляцыі. І гэтая плазма даўжэй затрымліваецца на паверхні, мацней астывае, вось таму плямы становяцца больш цёмнымі. Калі так у агульных рысах казаць. На фотографиях некоторых активных областей у ультрафиолете нават бачно, что быццам бы там некий магнит сховали у солнца, потому что плазма рухается по таких силовых линиях магнитного поля, по магнитных петлях. Так что там заўсёды есть паўднёвае магнитное поле с паўночным, а у складаных рэгіёнах там вот бывае і некалькіх гэтых полюсоў. Вось хто бліжэй сядзець на гэтым слайдзе, я думаю, будзе больше просто экран, можна бачыць, як ідуць сілавыя лініі магнітнага поля сонца, калі яно ўжо у стадыі высокай актыўнасці. Тут уже ўсё пераблытана, і збольшага вот ад актыўнай вобласці да актыўнай вобласці гэтай лініі пераходзіць. Над сонечнай плямы ўзнікаюць у такім слоі, які называецца фотосфера. Фотос з грэчаскай мовы гэта што? Фотос, фотография, святло, так, свет, сфера святла. Калі мы глядзім на сонца, я уже казаў, не рабіце гэтага, але калі ўсё ж таки глянеце, то вы бачыце менавіта фотосферу сонца. Але над ёй, аказваецца, ёсць яшчэ цікавыя рэгіёны. Напрыклад, хромасфера. Хромас – гэта колер, так што хромасфера – сфера колеру. Чаму такі называюць? Падчас зацьменню сонца, калі роўненька па дыяметру закрывае яго месяц, то хромасфера часам таким ружовой каёмачкай бачна. Реально ружовый, там водород светится ружовым колером. Правда, убачыць яе вельмі цяжка, таму што яна свеціцца слаба. І магутны поток святла знутры просто забівае асвячэнне. Але ёсць хітрасць, і гэта хітрасць трошкі... вось на фото, дарэчы, бачыце, такая ружовая каёмка вакол сонца. Гэта якраз хромасфера. Калі ўзяць і атрымаць спектр хромасферы, гэта будзе несуцэльная вясёлка. Вось это спектр хромасферы падчас зацьмення. Аказваецца, яна выпраменьвае толькі на пэўных даўжынях хваляў. І паколькі асноўны элемент гэта, канешне, вадарод на сонцы, то ярчэй за ўсё выпраменьвае у вадароднай лініі. І калі ўзяць спектр нашай хромасферы і выразаць як-небудзь выпраменьванне толькі вузкага дыяпазону, толькі там, дзе свеціцца вадарод, то ў гэтым вузкім дыяпазоне само сонца пагасне, будзе свяціцца вельмі слаба, і мы ўбачым гэту хромасферу. Там недзе ёсць на пляцоўцы космос хромасферны тэлескоп, але ён вельмі слабенькі, і сёння ніякіх цікавых просто няма аб'ектаў хромасферы, таму, напэўна, яго ўжо зараз выключылі, уже не паказваюць аб'екты. Дык вось, вот такога типу трубачка там она стаіць. Дык вось, што цікавага можна бачыць у хромасферы? Па-першае, там пастаянна над грануламі такія быццам бы язычкі полымя, альбо нейкая трава расце, гэта называюцца спікулы, маленькія такія вось дугі плазмы мікраскапічныя. Вось, напрыклад, на гэтым фото вельмі добра бачная, як быццам такая траўка ці полымя. Гэтыя здымкі, канешне, расфарбаваныя ў фотошопе, таму што зроблены чорна-белай камерай. Але часам можна бачыць і зусім іншыя аб'екты. Ні з таго, ні з сяго раптам на паверхні сонца ў хромасферы ўзнікаюць такія вялізныя петлі з плазмы, якія мы называем протуберанцы. Вось на гэтых відэа можна бачыць. Здаецца, тут зверху справа будзе выскокваць, я не бачу з-за блікаў, а тут протуберанцы просто танчаць над паверхняй сонца. Вельмі часта протуберанцы назіраюцца ў тых месцах, дзе ёсць сонечныя плямы, а бывае і рандомна ўзнікаюць на нейкім іншым месцы. Сёння протуберанцік адзін на сонцы быў, але слабенькі, я думаю, што, напэўна, яго сёння мы не ўбачым ўсё ж такі. Ці вось, напрыклад, на відэа асабліва справа цікава бачна, што вось раптоўна вылятае гіганцкі такі фонтан, протуберанец. Частка гэтага рэчыва протуберанца падае назад на сонца. Але ёсць некаторыя настолькі магутныя, эруптыўныя, што калі хуткасць газу перавышае другую касмічную, гэты газ пакідае сонца і адпраўляецца ў міжпланетную прастору. Калі дабярэцца да нас, можа будзе не зусім добра, пра гэта трошкі далей скажам. І ў хромасферы над групамі сонечных плям часам адбываюцца ўспышкі. Вось пра сонечныя ўспышкі вы, напэўна, чулі. У гэтым годзе пастаянна пра іх гавораць, што на сонцы адбылася чарговая ўспышка, беражыцеся, будзе магнітная бура, і ўсе хапаюцца адразу за сэрца, я метэазалежны, зараз памру. Успышкі, насамрэч, адбываюцца часцей, чым мы думаем, не пра ўсе расказваюць. Паколькі тут вельмі моцнае магнітнае поле над сонечнымі плямамі, яно у 10 000 разоў перавышае наша зямное,
то бывае часам адбываецца перапалюсоўка, перазлучэнне ліній. У гэты момант плазма рэзка моцна сціскаецца, тэмпература рэзка павышаецца, дасягае некалькіх дзесяткаў тысяч, мільёнаў Кельвін, і адбываецца страшны тэрмаядзерны выбух. Ну, магутнасць не памятаю, пісалі десяткі мільёнаў вадародных бомб такіх стандартных, а бывае нават яшчэ магутней. Мы на зямлі такіх выбухаў яшчэ не рабілі. Падчас гэтых успышак адбываецца часам вялікі выкід плазмы, які можа часам накіравацца і ў напрамку нашай зямлі. Вось на гэтым відэа якраз бачна, як эта успышка развіваецца. Правда, конечно, відэа паскоранае, само сабой. Тое, што вы бачыце, развівалася на працягу, можа, там 4-5 гадзін. Гэта відэа ёсць у інтэрнэце у 8К фармаце з такой музыкай медыятыўнай. Там у кого дома есть плазма на паловы сцяны, вось можна ўключыць і пад музыку просто заліпаць, як эта успышка развіваецца. Але звярніце ўвагу, гарачая плазма падчас успышкі ўсе роўна рухаецца ўздоўж магнітных пяцель, уздоўж сілавых ліній магнітнага поля. Бачна, што магнітнае поле гэта ўсё нарабіла. Ну і там відэа доўга. Дарэчы, вось яшчэ для аптымізму. Гэта памеры нашай зямлі. Усе гэтыя протуберанцы, успышкі па маштабах куды больше, чым наша планета. Нават зараз там у тэлескопе бачныя плямы, вось самая вялікая плямка, ну трошки больше, чым наша зямля, трошки меньше, чым наша зямля. Так што можете сёння яшчэ паглядзець у тэлескоп і пераканацца, якія мы букашкі у параўнанні з сонцам. І яшчэ над гэтымі слаямі, фотасферай і хромасферай, ёсць прыгожая сонечная карона. Хто-небудзь з вас бачыў поўнае зацьменне сонца, калі цалкам закрываецца? Вот, на жаль, есть люди, што бачылі, круто. Я один раз бачыў, гэта, напэўна, самая прыгожая з'ява, што была ў маім жыцці. На жаль, такія падзеі здараюцца вельмі рэдка. У Мінску 100 гадоў не было і 100 гадоў не будзе, нават у Беларусі. Але ж нічога, мы ж заробім грошы, з'ездзім туды, дзе будзе. Так што убачыць можна. І калі месяц закрывае сонца па дыяметры роўненька, мы вакол бачым вось гэтую прыгожую жамчужную карону, якая свеціцца досыць слаба. Скажыце, а калі карону так убачыць, пальцем сонца закрыць і ўсё, глядзець карону, можна так? Я закрыю пальцем, каб карону убачыць. Я зараблю зацьменне. Навошта мне ехаць грошы траціць? Вон закрыў і ўжо зацьменне. Ну, небо, трэба яшчэ неба вырубіць. Так, карона свеціцца нашмат слабей, чым неба, таму трэба яшчэ пагасіць неба. Два варыянты. Альбо едзем на зацьменне, альбо ляцім у космос. Не ведаю, што дзешавей з гэтага. Але толькі тады можна убачыць гэтую саму карону вакол. Так, шчоўку далей. Розныя здымкі гэтай кароны, дарэчы, і як эту карону можна вывучаць? Часцей за ўсё мы вывучаем яе з космосу ўсё ж такі. Напрыклад, на апаратах стэрэо, апаратах Соха стаіць прыбор-каранограф, які фактычна закрывае сонца чорным дыскам, закрывае з запасам, вот тут сонца беленькім кружочкам. І мы можам бачыць тыя працэсы, што ў кароне адбываюцца. І вось часам, бачыце, нечым плюецца гэта карона. Часам там адбываюцца каранальныя выкіды масы. Тое, чаго мы на зямлі больш за ўсё баімся, вельмі часта успышка суправаджаецца якраз вось гэтым каранальным выкідам. Хаця да канца яго механізм не зразумелы, бо бывае, што успышкі няма, а каранальны выкід здарыўся. Што адбываецца ў момант вылету гэтай плазмы, мы толкам не ведаем, таму што дыск закрывае сонца з запасам. Мы амаль што не бачым карону сонца вот каля самага сонца. Таму до канца паходжання гэтых каранальных выкідаў застаецца загадкавым, хаця мы разумеем, што гэта фактычна усплывае магнітная пятля разам з плазмай. Вось яшчэ на гэтым відэа. Гэта так званы Хэллоуінскі шторм 2003 года. У 2003 годзе якраз пад Хэллоуін назіралася вельмі высокая актыўнасць сонца. Колер сіні, не звяртайце увагу. Бачыце, то туды карона плюецца. Але бліжэй да 30 числа адзін выкід здарыўся ў наш бок. Вот зараз ён будзе, вы зараз убачыце. Так што ледзьве не выбіла матрыцу камеры Соха, там усё будзе пакрыта шумам ад высокаэнергетычных часцінак, якія пранізвалі проста гэтую матрыцу. Бачылі? І перад гэтым было бачна, што плазма проста на нас ляцець. Пасля гэтага на зямлі здарылася фантастычная магнітная бура і былі палярныя ззянні, нават я ведаю, фоткалі з цэнтра Гомеля палярныя ззянні. Ну вось такое паўтарылася ў гэтым годзе, 2024, дарэчы. Камбінаванае фота паверхні сонца ў ультрафіялеце і вось якраз каранальны выкід масы, каб зразумець маштабы. Хоць маса там невялікая, ён разрэджаны, але па мерах часам параўнальна з сонцам нават выходзіць. Так, вот про успышки уже сказал, что часам хутчэй за ўсё звязаныя з успышкамі, але вось дзіўны факт. Вельмі шмат разоў назіралася, што спачатку пачынае развівацца каранальны выкід, а потым ідзе успышка. Лагічна было бы неяк, бабахнула 100 мільёнаў вадародных бомб і ударная хваля выносяць плазму. Але вось бывае, што спачатку у кароне адбываецца працэс, а потым нешта ўзрываецца ўжо і на сонцы нашым.
Часам яшчэ ў кароне наадварот узнікаюць разрэджаныя ўчасткі, мы іх называем каранальнай дзіры. Але канфігурацыя магнітнага поля такая, што каранальныя дзіры паскараюць поток заражаных часцінак у бок зямлі, ну, не толькі зямлі, і так што з гэтага месца таксама пачынае фаніць так званым сонечным ветрам, з потокам сонечнай плазмы. Ці небяспечна гэта для нас? Вось я пра гэта хацеў якраз сказаць, таму што нас пужаюць успышкамі, пужаюць плазмай. Я кажу, што плазма можа паляцець да нас, пасля ўспышкі плазма дабіраецца за 2-3 дні. За гэты час можна паспець там памаліцца, прабачэння ва ўсіх папрасіць, справы завяршыць. Не, на шчасце, не скончыцца на гэтым ваше жыццё, таму што ў нас ёсць у зямлі магнітнае поле. Вельмі добра, што яно ёсць. Даследчыкі Марса, вось тут уже наша папярэдняя дакладчыца расказвала, што мы глядзім на Марс, і часта малююць станцыі на Марсе, такія прыгожыя купалы на паверхні. Паколькі ў Марса амаль няма магнітнага поля, я бы лепш закапаўся под зямлю ўсё ж такі. Таму што калі гэта плазма падлятае да зямлі, то магнітнае поле зямлі як бы прымушае гэту плазму агінаць нашу зямлю, як шчыт працуе. Пры гэтым, канешне, само поле магнітна дэфармуецца, мяняецца канфігурацыя, мяняецца індукцыя, і пры змене параметраў магнітнага поля мы кажам, што ў нас магнітная бура ў гэты час. Але на шчасце гэта плазма праходзіць міма, толькі трошачкі можа заляцець да нас уздоўж сілавых ліній у раёне палюсоў зямлі. Таму нездарма палярныя ззянні мы бачым каля палюсоў. Вось, дарэчы, на гэтай анімацыі бачна канфігурацыя магнітнага поля. Вось сілавыя лініі ідуць, і што з ім адбываецца, калі прылятае плазма ад сонца пасля ўспышкі. Бачылі, тут сплюшчыла трошачкі, але пры гэтым усё ж такі поле захавалася, большая частка плазмы прайшла міма. Толькі трошачкі можа ў раёне палюсоў. А вось папрашу праматаць, напэўна, там недзе на 2/3, напэўна, па шкале. У 1859 годзе, зараз убачым дату, была самая магутная ўспышка зафіксаваная за ўсе часы на сонцы. І вось там вельмі цікава, як павяло сябе магнітнае поле ў гэты час. Не мотаецца? Ну ладно, трэба сюды на мышку. Ну ладно, зараз мы дачакаемся гэтага моманту. Гэта анімацыя рэальных падзей. Ну, дзе-небудзь вот сюды, напэўна, даматаць вот сюды дзесьці. Так званы, 2006 год. А вось падзеі Кэррінгтона, 1859. Бачылі, што зрабілася? Настолькі магутны быў удар плазмы, што проста знесла магнітнае поле зямлі зусім з гэтага боку. І гэта плазма уварвалася ў нашу атмасферу не толькі на палюсах, а амаль да самага экватара дабралася. Што будзе, калі гэта плазма патрапіць у атмасферу? Што нам ад гэтага? Да, хутчэй за ўсё большую частку атмасфера спыніць, але зробіць палярнае ззянне. Все-таки атмасфера затрымлівае. На Марсе там мала атмасферы, там страшней было бы. Паколькі гэта высокаэнергетычныя часцінкі трапляюць у наш паветра, яны узбуджаюць атамы і іанізуюць атамы, а назад да ўзбуджэння рэкамбінацыі выпраменьваецца святло, і мы бачым прыгожыя сполахі палярных ззянняў. Калі удар быў невялікі плазма, ён толькі каля полюса трапіць, і толькі жыхары там Грэнландыі, Швецыі, можа быць, убачаць яго. Калі удар будзе вельмі моцны, вы там бачылі, што плазма ўмазалася нават у раёне экватара на той анімацыі, то палярныя ззянні можна назіраць на куды больш паўднёвых шыротах. У 1859 годзе бачылі ў Карыбскім моры, гэта экватар. Так што просто дзіву даемся, канешне, што там за маштаб быў магнітнай буры. І вось успышкамі на сонцы нас моцна пужаюць. І кажуць, што можа быць аднойчы здарыцца ўспышка, якая тут усё жывое заб'е. Не хвалюйцеся, не так все страшна, але праблема ад іх ёсць. З 11 класа мы ведаем, што калі праваднік змясціць у пераменнае магнітнае поле, у правадніку ўзнікае электрычны ток, так званая электрамагнітная індукцыя. Магнітнае поле зямлі вельмі слабенькае, там 10-5 Тесла парадак, але ўсё роўна, калі у нас ёсць гіганцкія праваднікі, напрыклад, доўгія правады высакавольтных ліній, то там могуць узнікаць істотныя токі. У гэты момант на ключавых вузлавых там якіх месцах, на трансфарматарах можа проста згарэць абсталяваннем. Пужаюць, што згараць усе трансфарматары, мы будзем 2 месяцы без святла. За гэты час не будуць працаваць ні бальніцы, ні іншыя службы, не будзем вырабляць ежу, усе памрэм. Ну, на самай справе пра гэта ж усе ведаюць, і таму, канешне, так, зараз перашчокну, трошачкі далей пераключу, секундочку, да. Там была такая прыгожая анімацыя з птушачкамі, зараз, секунду, яшчэ. Вось, калі гэтыя аператары ведаюць, што зараз прыляціць сонечная плазма, яны проста ў гэты момант выключаюць абсталяванне, няхай сабе здараецца гэта магнітная бура, мы проста перажывем гэтую падзею,
А пасля гэтага уключымся ізноў. Сама бура доўжыцца недоўга, ну максимум там некалькіх гадзін самы пік, так што нічога страшнага, парачку гадзін без святла не страшна. Тут, конечно, птушачкі выключалі на анімацыі, де-факто працуе аўтаматыка, таму самае страшнае, што можа здарыцца, ну блэкаут там на некалькі гадзін, вырубіцца там паў Беларусі, допустим. І то у нас в Беларусі энергасеткі досыць надзейныя і хутчэй за ўсё такое нас не чакае. Яшчэ праблема, узнікаюць, разыграецца зямная атмасфера, верхнія слаі, повышается шчыльнасць, і спадарожнікі зямлі, якія лятаюць нізка, часам могуць затармазіцца, просто упасці і згарэць у нашай зямной атмасферы. Кожны раз падчас такіх моцных магнітных бур мы рэгулярна, бывае, там парочка спадарожнікаў якіхсьці губляем. Ну, не так і страшна, бо іх там тысячы, не шкада, калі што. Так, прагарну трошачкі далей. І вось, дарэчы, на гэтым відэа бачыце анімацыя, правда, не зусім яна плавно прайграецца, як выглядала палярнае ззянне 10 мая вось гэтага года. Таксама здарылася неверагодная магнітная бура. У цэнтры сонечнага дыска адбылася успышка, выкід каранальнай масы, які дасягнуў зямлі. Так што настолькі там было светла, што я па полі хадзіў проста без ліхтарыка. На небе былі бачны не толькі сполахі ад гарызонта да гарызонта, а нават былі бачны колеры. Вось быццам мы дзесьці каля полюса назіраем гэту з'яву. Тым не менш, калі сачыць за прагнозамі, падобныя з'явы назіраюцца ў нас досыць часта, і я бачу палярнае ззянне тыдзень таму, там 2,5 тыдні таму таксама было. Так што зараз сонца ў піку сваёй актыўнасці, і такія падзеі адбываюцца досыць часта. Нават у Беларусі іх можна ўбачыць, толькі трэба глядзець прагнозы усяго гэтага. Так, ну я тут здымкі цемнаватыя, таму не бачны мае фота палярных ззянняў, я іх хутчэй прагарну, напэўна. Вось, дарэчы, просто над раўбічамі все сполахі. Камера бачыць больш, чым вока, але вокам таксама было вельмі цікава ў гэты момант. Оказывается, сонечная актыўнасць меняется, яна не постоянно аднолькавая. Таму мы кажам, што асцярожна, сонца актыўнае. Здавалася, прычым тут Нептун? Оказывается, планету Нептун открыли, ну скажем, на кончику пера. Урбан Ле Вер'е фактично прадказаў, дзе знаходзіцца гэтая планета па гравітацыйным уплыве на іншыя планеты, і літаральна ў градусе ад прадказанага месца Нептуна адкрылі, знайшлі. Натхніўшыся гэтым адкрыццём, Ле Вер'е сказаў: ага, ёсць яшчэ одна планета ўнутры арбіты Меркурыя, самая блізкая да Сонца. Нават прыдумаў ёй назву вулкан. Мы цяпер ведаем, што праблемы з рухам Меркурыя звязаны з агульнай тэорыяй адноснасці Эйнштэйна. Ну, такіх эфектаў тады яшчэ не ведалі. Усе чакалі, як убачыць гэту планету, якая каля самага Сонца. Ну, адзіны варыянт, калі яна пройдзе па дыску Сонца, і мы бачым, як быццам пляма перамяшчаецца. Ле Вер'е памыліўся, там няма ніякіх планет на самай справе. Але ж мы ведаем, вучоныя, калі прызнаюць памылку, яны супакойваюцца. Калі ёсць энтузіясты, аматары, яны гатовыя дзесяткамі гадоў шукаць і шукаць, а раптам все-таки я гэта адкрыю. І вось аматар астраноміі з Германіі Генрых Швабе вырашыў: ладно, я буду кожны дзень назіраць сонечныя плямы, і раптам я ўбачу гэту планету. Я буду першаадкрывальнікам, будзе гонар мне. Не адкрыў, конечно, 27 гадоў назіраў сонца, не убачыў планету. Але замалёўваючы сістэматычна сонечныя плямы, гэта яго карцінкі, ён заўважыў, што іх колькасць мяняецца цыклічная, што кожныя 11 гадоў у нас адбываецца нарастанне колькасці плям і спад. Падчас спаду часам па некалькі месяцаў ніводнай плямы няма на сонцы. Так што гэту цыклічнасць адкрыў аматар астраноміі, потым нават яго взялі працаваць у абсерваторыю, стаў фактычна прафесійным астраномам. Вось графік, які паказвае, як змяняецца колькасць сонечных плям. Ну, гэта графік самога Шваба, але гэты графік працягваецца і па сённяшні дзень. Вось тут, ну, до 2000 года там яшчэ гэты пікі будуць ісці. Так, зараз прагарну трошки далей. Гэта просто з Цюрыхскай абсерваторыі. Праўда, што на гэтай цыклічнасці ёсць некалькі загадак. Па-першае, гэты цыклы мяняюць сваю вышыню. Кожны там 90 гадоў назіраюцца некаторыя спады, пад'ёмы. Потым у нас у пачатку, нават у 17 стагоддзі назіраўся мінімум, калі просто на працягу цэлага стагоддзя амаль не было на сонцы плям. Дарэчы, у Еўропе тады было моцнае пахаладанне, якое, праўда, не зусім можа быць звязваць з сонечнай актыўнасцю, але вот супала так. Ці могуць гэтыя сонечныя плямы ўплываць на нашу планету? Вось, оказывается, уплыў невялічкі все ж таки ёсць. Так я хочу запытацца, як у нас з часам па рэгламенце? Да, я просто боялся, каб укласціся, тому што наша папярэдняя дакладчыца трошки зацягнула. Цудоўна. Калі гаворыць пра тое, ці ўплываюць сонечныя плямы на наше жыццё, часта ўзгадваюць Александра Чижевскага. Многія ганараться ім, таму што ён ураджэнец Беларусі, ён з-пад Гродна, сам родам, так што наш беларускі фізік. Ён, скажем, быў заснавальнікам геліябіялогіі, напісаў некалькі кніг пра гэта. Ён заўважыў, што калі...
Калі супаставіць колькасць сонечных плям з якімі-небудзь зямнымі працэсамі, часам адбываецца нейкая карэляцыя. Напрыклад, там захворванасць дыфтэрыі ў Даніі і вось колькасць сонечных плям. Ага, чым больш сонечных плям, тым горш хварэе на дыфтэрыю. Можа быць, такая залежнасць сапраўды дзесьці праглядваецца. Правда, што Чыжэўскі пайшоў, на жаль, далей, з-за чаго яго аўтарытэт зараз ніжэй плінтуса і ў навуковым свеце больш яго пасмейваецца. Ну, напрыклад, ён паказвае, што тут яго смяротнасць ад нейкай там таксама хваробы ў Аусбургу. Бачна пікі сонечнай актыўнасці і бачна пікі смяротнасці, напрыклад. Гэта года максімальнай актыўнасці, тут пікі смяротнасці. Бачна, што і тут нейкая перыядычнасць, і класна, значыць, з сонцам звязана смяротнасць. Але калі прыгледзецца уважлівей, то часам на піку сонечнай актыўнасці быў пік смяротнасці, а часам, наадварот, на мінімуме сонечнай актыўнасці. Так што на самай справе, калі прыгледзецца, ён высмактаў гэта з пальца. На жаль, Чыжэўскі пайшоў далей, ён стаў казаць, што усе войны, рэвалюцыі пачыналіся ў гады актыўнага сонца. Маўляў, плямы сонечныя туманяць людзям мазгі, і людзі пачынаюць ваяваць. Ну, маўляў, там першая, другая сусветная войны пачаліся недзе блізка ад максімума. На шчасце, Чыжэўскі быў незнаёмы са статыстыкай, ці, на жаль, можа, не быў знаёмы. Таму што, каб нам казаць, што сусветныя войны пачынаюцца за сонца, ну, трэба хаця бы сотню сусветных войн, можа быць, 1000 сусветных войн. Па 2 войнах мы не можам зрабіць такой заканамернасці. Тым не менш, некаторыя працэсы сапраўды супадаюць. Вельмі слаба залежыць ад сонечнай актыўнасці сярэдняя тэмпература па зямлі. Мы ведаем, ёсць прычыны больш важныя, але сонечная актыўнасць уносіць карэляцыі. Мы ведаем, што, напрыклад, тэмпы росту раслін трошачкі таксама супадаюць з сонечнай актыўнасцю. Калі паглядзець спілы многіх дрэваў, я некаторыя нават сам бачыў, у многіх дрэў назіраецца 11-гадовая перыядычнасць, то кольца шырэйшае, то кольца вузейшае. Відаць, што у гады актыўнага сонца і спакойнага сонца ці то, можа быць, у нас клімат трошачкі розны, колькасць ападкаў, ці можа якісь іншыя прычыны. Як гэта актыўнасць гэтай плямы могуць увогуле... Вось, дарэчы, фота спіла дрэва якраз. Тут недзе таксама бачна згушчэнне, разрэджанне, згушчэнне, разрэджанне. Уплыў сонца все-таки мінімальны, таму што адзіны, чым гэта плямы могуць нам нашкодзіць, гэта праз механізм магнітных бур. Тым не менш, мы ведаем, што атмасфера мяняецца, нават канцэнтрацыя там некаторых ізатопаў, таго ж вуглярода 14-го, там, берылі 10, не успомню, хтось яшчэ. І такім чынам слаба можа быць якісь біялагічнае ўздзеянне ад гэтага ёсць. Што праўда, мы ведаем, калі адбываецца магнітная бура, то метэазалежныя людзі ўсе хапаюцца за сэрца, кажуць, все, сёння бура, я памру. Калі ўзяць статыстыку зусім беспрыстрасную, то бок, напрыклад, маніторыць стан здароўя людзей на працягу там многіх месяцаў, не гаворачы ім пра тое, для чаго гэта ўсё, а потым супаставіць усе там гіпертанічныя крызы з успышкамі на сонцы, то карэляцыя назіраецца практычна нулявая. Ёсць некаторыя работы, там, напрыклад, пра мігрэні гавораць, што там у моманты магнітных бур, што абвастраюцца, але нават я тыя работы глядзеў, там выбаркі людзей былі зусім невялікія, там, напрыклад, некалькі дзесяткаў пацыентаў, за якімі назіралі. Таму гэтага можна нам з вами не баяцца, бо магнітнае поле зямлі, ну, 10 у 100 тысяч разоў слабей, чым тое, што ў апараце МРТ. Ну, МРТ мы ж, конечно, не живем у гэтым апараце, мы все-таки проходим обследование, але лічыцца, што шкоды здароўя асабліва МРТ не наносіць, а тут 100 тысяч разоў слабейшыя. Таму слабыя варыяцыі гэтага поля, думаю, ну, не так для нас будуць і страшнымі. І вось цікава, а ці ёсць плямы... Зусім забув сказаць, не памятаю, ці ёсць у прэзентацыі, але гэтыя кольцы дрэў дапамагаюць нам заодно даведацца, якой была сонечная актыўнасць раней. Тэлескопа у нас ёсць 400 гадоў. Мы ведаем, колькі было на сонцы плям 400 гадоў таму, а 500-600 уже не ведаем. Але калі мы там па аналізу радыёуглероднаму, па вымярэнні гэтых кольцаў можам убачыць, што ўсё гэта карэлюе з сонечнай актыўнасцю. Дарэчы, яшчэ у шурфах і льда, які бяруць з Антарктыды, там таксама ёсць варыяцыі хімічнага складу ў залежнасці ад сонечнай актыўнасці. Дык мы можам спілаваць якое-нибудь дрэва, там, якому 5000 гадоў, якому секвою велізарную. Ну, часам пілуюць, на жаль, такія дрэвы. І прасачыць тады на 1000 гадоў таму, якой была сонечная актыўнасць. Гэтак жа сама антарктычны лёд дазваляе прыблізна прыкінуць нават на некалькі сотень тысяч гадоў таму, што там было. І, ў прынцыпе, успышак, якія маглі бы нас забіць, на сонца асабліва за гэтыя гады не адбывалася, анамальных нейкіх перыядаў актыўнасці таксама не было, таму можна моцна гэтага, я спадзяюся, не палохацца. А вось ці ёсць пляма на іншых зорках, цікава, ці ёсць там такая актыўнасць? Мы усе зоркі ў тэлескопа бачым як кропачка. Калі хацеў бы якомусь фото зоркі прывесці, я просто ў пэйнце паставіў бы там піксель адзін і ўсё. Зоркі вельмі маленькія і вельмі далёкія, што іхнія дыскі разгледзяць без варыянтаў. Ну,
Пальцаў моих рук хопіць, каб пералічыць тыя зоркі, у якіх мы сфоткалі дыскі. У адной з іх Бетельгейзе нават убачылі цёмныя плямы. Да, вот одна зорка показала плямы. Але у нас ёсць цяпер іншы вельмі модны праект, які зараз у трендзе. Хто хоча пайсці ў астраномію, астрафізіку, далучайцеся да гэтых праектаў, бо там грошай шмат зараз. Экзапланеты. Пошук планет каля іншых зорак. І як шукаць гэтай планеты? Ёсць два спосабы: па гравітацыйным уздзеянні на зорку, а другі варыянт па зацьменнях. Вось, напрыклад, калі у нас праходзіць планета паміж зоркай і намі, то яркость зорки повинна трошечки ослабиться. Так, вот бачите, это Венера шла по диску Солнца, и яркость Солнца ослабляется, стало меньше. Вот Венера с диска Солнца сходит, и повеличивается яркость. Ну, здавалося б, та ж Венера малюпасенькая, якое-то мне ослабление зробить яркости. Коли Венера, Земля у 100 разов меньше, чем Солнце, то ослабление будет у 100 в квадрате на 1/100000. Але некоторые космічныя тэлескопы, якія займаюцца пошукам экзапланет, фіксуюць змяненне яркасці нават на 1/100 000. То бок нават там нешта плутонападобнае могуць зафіксаваць на паверхні Сонца, напрыклад. І вось калі у нас так, зараз. Не, я секундочку верну назад. Просто парадак трошки не той. Калі у нас на зорцы ёсць не планета праходзіць, а просто нейкія плямы, то падчас абарачэння гэтай зоркі вакол сваёй восі яркость будет постоянно скакать. Вышли плямы перед нами, яркость опускается. Плямы сховались, яркость поднимается. Конечно, штось из гэтага графіка зразумець складана, але его можно опрацоўваць рознымі матэматычнымі методамі, згладжваць шум, шукаць перыядычнасць розным, там перыядаграму будаваць. І дзякуючы гэтаму мы, оказывается, назіраючы за іншымі зоркамі, можем даведацца, з якім перыядам яны абарочваюцца, якую плошчу там займаюць плямы у процентах. И оказывается, на нашем Солнце плямы займаюць меньше 1%, а на зорках там бывает, что и по 20-30% плошчы покрыты гэтымі плямамі. Можем даведацца, ці круцяцца зоркі нераўнамерна, бо мы ведаем, что Солнце на экватары хутчэй, а на полюсах павольней. Нават я калісьці балаваўся з гэтымі графікамі і парачку зорак адкрыў з дыферэнцыяльным вярчэннем. Ну, это так сабе адкрыццё, канешне, але мы гэта просто па аналізе графіку можем бачыць на іншых зорках. І нават па больш дэтальным мадэляванні мы змаглі нават навучыцца будаваць размеркаванне яркасці па дыску зорак. Вось, напрыклад, зета Андрамеды, такая вось карта, на якой бачыце, што нейкія гіганцкія плямы ўзніклі. Так што падобныя магнітныя працэсы, выкліканыя якраз звязаныя з канвекцыяй, назіраюцца хутчэй за ўсё на абсалютнай большасці зорак. Асабліва на зорках, якія вось падобныя нашаму Сонцу, ці больш халодныя. Так што гэта з'ява распаўсюджаная. Пакуль ёсць на Сонцы шмат плям, пакуль мы жывем на максіме актыўнасці, спяшайцеся палюбавацца імі, там у нас ёсць тэлескопы, яшчэ раз скажу, які паказваюць Сонца. Спяшайцеся маніторыць магнітныя буры, бо, можа быць, вы ўбачыце палярныя ззянні. Калі ўбачыце, што мы ж можам прадказваць плазму. Успышку бачым праз 8 хвілін пасля ўспышкі, а плазма дабіраецца праз 2-3 дні. Таму, калі пачуеце прагноз, то выязджайце кудысьці ў поле, глядзіце на паўночны сектар неба, фоткайце на смартфоны, камеры і, думаю, такую з'яву таксама бачыце. А гадоў праз 5-6 на Сонца плям практычна не будзе, і настане ізноў спакойны перыяд. Я думаю, 5 гадоў таму вы нічога не заўважылі, што іх не было. І не заўважылі, што зараз яны ёсць. Таму, хоць тэма лекцыі называлася «Асцярожна, Сонца актыўнае», але асабліва з гэтага перажываць не трэба. Дзякую за ўвагу, і я цяпер спадзяюся, можам адказаць на ваши пытанні. Так. Дякую за презентацию. Вот вы кажете про плазму весь час. Вот вы можете рассказать про то, як яна ўтвараецца і што гэта за астаткі матэрыі. Плазма гэта іанізаваны газ цалкам. Ну што такое іоны? Мы ж ведаем, што у атама ёсць дадатна зараджанае ядро і адмоўна электроны зараджаныя. Па сутнасці сам атам электрычна нейтральны, таму, напрыклад, там просто воблака вадароду холоднага яно не праводзіць электрычны ток, таму што у нас там няма зарадаў плюса-мінусаў. Атама нейтральныя. Але калі электрончыкі паадрываць, то у нас з'яўляецца цэлая сумесь дадатна зараджаных іонаў і адмоўна зараджаных электронаў, якія лятаюць. Каб іх адарваць, ну, калі канкрэтна мы пра зоркі гаворым, высокая тэмпература. Што такое тэмпература? Гэта мера кінетычнай энергіі часцінак. Чым гарачэй, тым хутчэй носіцца. Сутыкаюцца там два атама на вялікай хуткасці, энергіі сутыкнення хапае, каб павыбіваць электроны, напрыклад. І такім чынам, пры высокіх тэмпературах газ цалкам іанізуецца, ну, ці часткова іанізуецца, залежнасці ад тэмпературы, і таму мы называем плазмай. Ну, прасцейшы прыклад плазмы
плазма, вось огонь, например, там, да. Можно у микрохвалёўцы виды плазмы атрымаць. Куча есть видео на ютубе, такие не все их повторяйте, конечно, на практике. А покольки на поверхне Солнца 6000, при такой температуре водород давно уже ионизуется, и он с 3000 ионизуется, а у ядры там 15 тысяч. И вот здавалася, плазма это так само газ, толькі гарачы, а уласцівасці мяняе вельмі моцна свае, потому что зараженные частинки теперь есть, особенно зараженные плюсиками ядры, особенно адмоўныя электроны. Рух гэтых частинок, больш ведам, рух зараженных частинок это уже электричный ток, например. Плазма может проводить ток. У электричным полем, магнитным полем можем примусить гэтай частинки рухаться по полных траекториях. На Солнце, когда эта плазма перемешивается в конвекции, рух зараженных частинок выкликае фактично электричный ток, и менавіта гэтай конвекции генеруя магнитное поле. Ну, тому некоторые часом плазму называют как бы четвертым агрегатным станом рэчыва. Дякую. У мяне ёсць невялічкае пытаннечка па структуры сонца. Просто што, ну, гэта як такая ўжо вельмі рэч, што ёсць ядро, ёсць зона там прамяністага пераноса і конвекцыя, так. А на падставе чаго мы можам сцвярджаць, што там сапраўды гэта? Тому што мы бачым толькі хромасферу і знешнія часткі конвекцыйныя. Ну так, мы бачым такі тры слоі атмасферы. Скажем так, про ядро мы говорим, што ядро гэта зона, дзе ідуць тэрмаядерныя рэакцыі. Гэта мы дакладна ведаем, што там яны ідуць. Ну, па-першае, калі ўзяць там якімось хімічныя рэакцыі, паспрабаваць імі трактаваць энергію сонца, то што б мы там не спальвалі, сонца хопіць там, не ведаю, на пару мільёнаў гадоў, і все, згарыць просто. Была ідэя, што можа энергія гравітацыйнага сціскання выклікае таксама яго разагрэў без ніякіх рэакцый. Там таксама на пару мільёнаў гадоў хопіць, а радыоізатопны аналіз зямных парод паказвае, што зямлі 4,5 мільярды гадоў. Значыць, сонца не можа быць пара мільёнаў, напрыклад. І трэці яшчэ фактор, ёсць такія частинкі, якія вельмі лёгкія, і іх вельмі цяжка фіксаваць, нейтрына. Яны ўтвараюцца якраз у рэакцыі зліцця вадарода, калі ўтвараецца гелій. Пры ўтварэнні аднаго ядра гелія пастаянна нараджаецца два нейтрына. У нас на зямлі ёсць дэтэктары гэтых нейтрына. Дарэчы, яны вельмі слаба ўзаемадзейнічаюць з рэчывам, праходзяць скрозь зямлю, скрозь сонца. Я калісьці прыкідываў праз ваше цела, вот зараз праходзіць некалькі сотень трыльёнаў нейтрына за секунду. То бок вас тут просто пронизывает там мегапотоком нейтрына, сядзім сабе хоть бы што. Але наши дэтэктары фіксуюць поток нейтрына менавіта з боку сонца. Ну, што сцвярджае аб тым, што якраз ідуць рэакцыі бета-распаду, а раз там водород і гелій, ну, практычна без варыянту, што менавіта ператварэнне водороду ў гелій. Што датычыць слоя зоны конвекцыі, мы ж бачым гэту конвекцыю на паверхні фотосферы. Ну, а зона прамяністага пераносу просто з тэарэтычных умоваў мы разумеем, што там хутчэй за высокай шчыльнасці і ціску не можа пачацца конвекцыя, и тому прикидываем, что худшее за все адбываецца так. Само собой, конечно, когда мы рассказываем про унутранасць там Юпитера и кого-нибудь яшчэ, то это больше гипотетычная информация, якую проверить досконала вельмі цяжка. Дякую вялікі. Спасибо, Виктор. Посмотрите, все-таки касательно солнечной активности и выбросов плазмы в нашу сторону. Вот не так, было же вот событие, когда конкретно до нас долетело, и я знаю, что телеграфы погорели там по всей земле. Да, это была картинка на подее Кэррингтон, да. Вот отсюда вопрос, а не сгорит ли электроника, если вот, не дай бог, понятно, что все эти выбросы, они в случайную сторону улетают, и мы никогда не знаем, в какую сторону полететь. Если нам не повезет, в нашу сторону никогда больше такого не полетит. Если вдруг. Ну, электроника, это ж микромасштабы, не сгорить. Для того, как нормальные токи узникли, треба нормальные проводники, то бок гигантские. Конечно, да, беру, например, долгую линию электропередач, уключаю туда свою электронику, там, телефон на подзарядку, и раптом там магнитная буря, возникают токи, взрывается зарядка, сгорает телефон. Такое магчыма. Але ж мы ж давно ведаем, что скачки напруження магчымы по куче розных прычын, не только за сонца. Тому аўтаматыка даўным-даўно разамкне ланцуг, не дазволіць просто к этому здарыцца. Таму вось як я казаў, што так, гэта небяспечна і тэхніка можа пагарэць, аднак аўтаматыка, якая стаіць там на ключавых вузлах, конечно, просто разамкне ланцуг на момант якраз таких моцных узбурэнняў электрычных. Таму максимум, чаго можна баяцца, адключэнне святла там на некалькі гадзін. Значит, можно успокоиться. Да, я думаю, что так. Да, вот у той годзе, які вы згадалі, 1859 яшчэ не было асаблівай электрычнасці, толькі тэлеграф быў. Но с тэлеграфом было весело, там искры сыпаліся, токам біла, там падпальвала папера на столах, там было, да. Упершыню людзі з такім сутыкнуліся. Але ж тады гэта было упершыню, а цяпер мы ўжо гатовыя да гэтага. Больш-менш.
Дякую велике за цікавий оповід. Гэтым годам неаднаразова бачу ваші здымкі полярных зяння на разам з беларускімі славутасцямі, так кажа. Яшчэ раз можете не кідаць лайфхак, калі як зразумець, що менавіта вось гэтай ночы трэба ўсё кідаць, ляцець за горад кудысьці і верагодна побачым. Подписаться на какие-нибудь сервисы про космичное надворье. Бо я же скажу, что прилеты плазмы мы больше-меньше предсказываем. Бо она добирается 2-3 дни до нас, и тому после вспышки у вас есть час подрыхтоваться, там, взять в выходные, поехать куда-то в поле и ловить эту плазму. И самый простой вариант мне подобается, у Телеграме есть группа Astro Alert, называется Astro Alert наблюдательная астрономия. То есть можно подписаться, там великие энтузиасты, фанаты астрономии пишут про все незвычайное, что может здариться. И они сами проглядаюць усе гэтыя сайты пра касмічнае надвор'е і істотна пачынаюць крычаць, што усе выбегаем у поле, сёння можа быць палярнае ззянне. Паколькі гэта расіяне робяць, то бывае так, што ўжо ў Расіі настала ноч і там ужо бушуе палярнае ззянне, і мы нават разумеем, на якіх шыротах. Таму можна дачакацца ночы убачыць у нас. Ёсць спецыяльны софт Aurora, Space Weather і там яшчэ нейкія варыянты, то бок праграмы на смартфон, якія запішчаць. Але ў нашых краях ўсё ж такі палярнае ззянне з'ява слабенькая, таму трэба выязджаць за горад. Так, у траўні, я ведаю, фоткалі на смартфоны цэнтра Мінска палярнае ззянне. Але такое бывае, ну, раз на гадоў 20-30, напэўна, ўсё ж такі. Але калі выязджаеце ў поле, то вокам вельмі часта можна бачыць. А калі вокам не бачыш, то бывае на камеру паставіш і на камеру бачна. Все ж такі нашы вочы слабейшы, чым камеры, таму вам трэба машына, камера і цёмнае месца. Вот тады ўсё атрымаецца. Дякую, дякую. Еще pytanie? Ага. А вот вы говорили, то, что Солнце, гелий и водород делаются, а вот что-нибудь потяжелее еще генерируете у нас? Ну, там холодновато. Скажем, как уже склеить 2 ядры гелия, то там трэба ж, яны ж яшчэ больше зарады маюць. Уже не 1 элементарны зарад, а 2. І каб і кулонаўскія сілы пераадолець, трэба яшчэ іх мацней разогнаць. Больш высокая тэмпература. Перад смерцю Сонца, там калі будзе стады чырвоны гіганта, там у ядры гарачавата. Там можа пайсці гарэнне і гелія, і там, ну, не памятаю, чым там Сонца скончыцца. Вугляродам ці там трошки далей. Вот, щиро кажучи, сам не... Ну, основно буде... Там буде железо максимум. Ну, Сонце, да, максимум железа, але Сонце железа не добереться, докладно. Ну, недзе там збольшага вугляродне буде ядро, може трошки азоту, кислороду, наприклад. Самые массивные зорки, самые гарячі могут утворять элементы до железа нават. Вышэй железа реакция по зліцці ядер уже, наадварот, не выдае энергию, а поглынае. И тому далей уже реакция немагчымая. Про гэта люблю вечна расказваць на ночных экскурсіях, тому что, добра, до железа можа быць, а адкуль у нас там золото, свінец, уран. Гэта толькі калі зоркі ўзрываюцца як звышновыя, вось тады ў гэты момант інтэнсіўная нейтронная бомбардзіроўка можа ўтварыць цэлы спектр больш цяжкіх ядзер. Так што калі у вас там залатыя завушнічкі дзе-небудзь там ці крыжыкі, ланцужкі, то каб вы іх насілі, бедныя зоркі разрываліся на шматочкі, там у страшных пакутах, паміралі ў агні, і толькі тады могуць гэтыя элементы ўтварыцца. І значыць, што да нашае Сонца, да нашай зямлі ўжо існавала шмат іншых зорак, якія паміралі, папаўнялі сваім рэчывам нашу туманнасць, з якой мы з вами нарадзіліся. Спасибо. А почему то, что тяжелее железо, уже повышается? Там такая есть такой график удельная энергия сувязі наклона у ядры. У железа такая яма. Выходит як, калі мы легкие ядры можем склеивать, то энергия вылучается. Скажем, масса склеенного ядра меньшая, чем масса компонентов, які до гэтага склеиваліся. Частка массы пераходит у энергию. А пасля железа там наадварот пачынаецца ў другі бок график паварочвае, і калі трэба стварыць больш цяжкія элементы, то мы уже не атрымаем отдачу энергии, а трэба затраціць энергию. Таким чынам, калі зорка паспрабуе штосьці рабіць цяжэй железа, хутка астыне, патухне просто ядро, і все. І такая реакція хутка скончыцца. Таму, напрыклад, калі мы там ставіць эксперименты по атрыманню звыш цяжкіх ядер, там адкрыць новыя элементы табліцы Менделеева, там наадварот мы уже вялікую колькасць энергії затрачваем, каб цяжкія ядры склеіць. І, наприклад, з ураном тим же самым наадварот, у наших, калі мы хочам зрабіць тэрмаядерны реактор на зямлі, там будуць лёгкія ядры водорода склеиваться у гелий. А у атомных цяперашніх реакторах, вот то же самое, что Островецкая станция, там наадварот вялікае цяжкое ядро распадается, и тут наоборот при распаде вылучается энергия, а каб склеіць трэба затраціць. И вот железо, оно как раз в этом минимуме находится. Спасибо. Здаецца, усе. Все. Все, дякую вялікі вам.